Уладзіслаў Станіслаў Рэйманд. Гэта поўнае імя трэцяга нобелеўскага лаўрэата Польшчы пасля Марыі Складоўскай-Кюры і Генрыка Сенкевіча. Гэты чалавек меў ашаламляльную славу ў літаратуры і дэпрэсіўную натуру. У яго творчым і жыццёвым шляху шмат загадак і супярэчнасцяў. Яго біяграфія – гэта гатовы матэрыял для фільму ў жанры сенсацыя пра чалавека і яго час. А гэты час – пералом 19 і 20 стагоддзяў. Давайце ж разам паглядзім, якое жыццё пражыў нобелеўскі лаўрэат і як ён здабыў сваю славу. Будучы аўтар раману «Мужыкі», за які ён у 1924 годзе атрымаў нобелеўскую прэмію па літаратуры, у 2024 годзе мінула роўна 100 гадоў пасля ўзнагароды. Так вось, гэты пісьменнік нарадзіўся 7 мая 1867 года у Кобелях, вялікіх каля Радомска. Уладзіслаў быў шостым з 9 дзяцей у сям'і Антаніны з Купчынскіх і Юзафа Рэймента. Рэймента захочаце вы паправіць мяне, але не. Вам не здалося, сапраўднае сямейнае прозвішча іх сям'і – Рэйменты. Пазней распавядзём, чаму яго Уладзіслаў вырашыў крыху змяніць. Яго бацька быў чалавекам адукаваным і начытаным. Вельмі хацеў, каб дзеці атрымалі добрае выхаванне і адукацыю. Юзеф Рэймент працаваў арганістам у Тушыне каля Лодзі, куды яны пераехалі ўсёй сям'ёй праз год пасля нараджэння Уладзіслава Станіслава. Там, будучы лаўрэат нобелеўскай прэміі, наведваў аднакласную пачатковую школу. Таксама тата вучыў яго ігры на фартэпіяна, спадзеючыся, што маленькі Стась пойдзе па яго слядах і стане арганістам. Аднак хлопчык абраў іншы шлях. Мясцовы пробашч, ён жа дзядзька хлопчыка па матчынай лініі, убачыўшы яго выключныя здольнасці да малявання і гуманістычных навук, вырашыў навучыць яго лаціне і падрыхтаваць да ўступных экзаменаў у гімназію ў Лодзі. Аднак Уладзіслаў ужо з самых ранніх гадоў бунтаваў супраць таго, што яму навязваюць іншыя. Ён не здаў саміх экзаменаў, але час, праведзены з дзядзькам, стаў для яго перыядам адкрыцця любові да літаратуры, якую ён чытаў, карыстаючыся багатай бібліятэкай на плябаніі. Захапленне кнігамі і мянушка літаратар, якую будучы нобелеўскі лаўрэат атрымаў дзякуючы гэтаму, не ішлі поруч з яго школьнымі поспехамі. Адпаведна, бацькі вырашылі самі паклапаціцца пра будучыню сына і дасылаюць яго вучыцца ў Варшаву ў кравецкай школе, каб ён мог атрымаць практычную прафесію і забяспечыць самога сябе. З 1880 па 84 Уладзіслаў Станіслаў Рэйманд дасканала навучаецца гэтай справе, пра што сведчыць яго, у нашым сучасным разуменні, дыпломны праект – выдатна пашыты фрак. Уладзіслаў Станіслаў Рэйманд, аднак, нядоўга працаваў краўцом. Насуперак спадзевам сям'і, будучы пісьменнік спрабуе свае сілы, у чым бы вы думалі? У чым можа спрабаваць свае сілы творчы бунтаўнік? Рок-н-ролу тады яшчэ не існавала, канешне ж, у тэатры. У 1884 годзе ён далучыўся да вандроўнай акцёрскай трупы. Праўда, ролі яму даставаліся другога плану. Яго акцёрскія здольнасці не былі ацэнены высока, мякка кажучы. Але гэтая любоў да тэатру засталася з ім на ўсё жыццё. Вынікам стала аповесць «Камедыянтка» 1896 года, блізкая да аўтабіяграфічнай. Яшчэ адным плюсам працы ў тэатры былі шматлікія падарожжы пісьменніка па Польшчы і па-за яе межамі. Аж 4 гады Уладзіслаў Рэйманд працуе на тэатральнай ніве, але другарадныя ролі не маглі задаволіць яго высокіх амбіцый. Ды і грошай, шчыра кажучы, гэта прыносіла нешмат. Не падабаўся такі занятак сына і бацьку, які чарговы раз спрабуе пакіраваць лёсам нашчадка, дапамагчы яму стаць на нармальную сцяжыну. Сям'я, шукаючы для яго найбольш надзейны шлях, уладкавала маладога Рэйманда на працу дробным чыноўнікам варшаўска-венскай чыгункі. Там Уладзіслаў Станіслаў Рэйманд працаваў у 1888-1893 годах, у тым ліку на станцыях у Рагове і Ліпцах. Пазней Ліпцы стануць месцам разгортвання падзей раману «Мужыкі». Раптам у яго выявілася схільнасць ні многа ні мала да спірытызму, што было ў канцы 19 стагоддзя вельмі папулярна і вельмі добра аплачвалася. Але і там, у гэтай сферы, яго чакала чарговае расчараванне. Як ні дзіўна, досвед спірытызму прывёў Рэйманда да каталіцтва. У маі 1894 года ён адправіўся ў Чэнстахову з пілігрымкай, якая адначасова мела і патрыятычны характар. Якраз было стагоддзе паўстання Касцюшкі. Рэйманд павінен быў падрыхтаваць рэпартаж для часопіса «Праўда». Вопыт гэтай пілігрымкі стаў вельмі важным для Рэйманда як для пісьменніка.
На яго аснове ён стварыў кнігу «Пілігрымка на ясную гуру». Лічыцца, што гэты твор з'яўляецца пачаткам польскай літаратуры факту. Рэйманд працягвае шукаць сябе, і на гэты раз ён збіраўся ўступіць у ордэн святога Паўла і нават жыў некаторы час на яснай гуры. Так, вам не падалося. Уладзіслаў меў планы стаць манахам у каталіцкім ордэне, але не дачакаўся навіцыяту. Навіцыят – гэта такі першы афіцыйны этап падрыхтоўкі чалавека да манаскага жыцця. Рэйманд зноў апынуўся на чыгуначнай службе, дзе пачаў пісаць. Такім чынам, шлях Рэйманда быў няпросты і поўны няўдалых спроб у музыцы, рамястве, акцёрстве, чыноўніцтве і нават эзатэрыцы. Да духоўных пошукаў, якія ўрэшце прывялі яго ў літаратуру. Менавіта ў пачатку сваёй пісьменніцкай кар'еры аўтар змяняе прозвішча з Рэймэнд на Рэйманд. Некаторыя таксама мяркуюць, што ён зрабіў гэта, каб новае прозвішча не асацыявала яго з сям'ёй, якая не прымала яго прафесію. У канцы 1893 года ён выехаў у Варшаву з некалькімі рублямі ў кішэні і стосам апавяданняў, вырашыўшы жыць з пера. Ён жыў у галечы, часта галодны, але працягваў пісаць. Першыя творы «Пілігрымка на ясную гуру» 1895 года, «Камедыянтка» наступнага 96 года, «Ферменты» 97 года прынеслі яму вядомасць, але не прынеслі фінансавага поспеху. У гэты час ён пачаў працаваць над раманам «Зямля абяцаная», прысвечаным прамысловай лодзі. Раман стаў літаратурнай сенсацыяй, але не прынёс аўтару вялікіх грошай. Варта трошкі распавесці пра сам раман, каб натхніць вас пазнаёміцца з ім, бо ён сапраўды таго варты. Дзеянне зямлі абяцанай адбываецца ў Лодзі ў 80-е гады 19 стагоддзя. У рамане тры галоўныя героі – гэта прадпрымальнікі, паляк, габрэй і немец, прамыслоўцы, якія за кошт адмаўлення ад юнацкіх ідэалаў і прыняцця бязлітасных правіл барацьбы за грошы зарабляюць сабе багацце. «Зямля абяцаная» была экранізаваная двойчы. У 1927 годзе з'явілася экранізацыя ў рэжысуры Александра Герца. Другую спробу экранізацыі зрабіў у 1974 годзе рэжысёр Анджэй Вайда. Яго праца была намінаваная на прэмію «Оскар» у катэгорыі «Найлепшы фільм на замежнай мове». У 1900 годзе адбываецца лёсавызначальная падзея, якая ў выніку дала магчымасць аўтару пісаць і не думаць пра грошы. Як кажуць, страшна пашанцавала. Рэйманд трапіў у цяжкую чыгуначную аварыю пад Варшавай і атрымаў сур'ёзныя траўмы, якія адчуваў да канца жыцця. Але пісьменнік скеміў, што можа атрымаць вялікую грашовую кампенсацыю, калі трошкі дадаць трагізму ў яго стан. Прасцей кажучы, Уладзіслаў Станіслаў Рэйманд з дапамогай добрага юрыста ашукаў царскую чыгунку, сфальсіфікаваўшы заключэнне ад лекара, дзе замест 2 зламаных рэбраў у сапраўднасці напісаў, што зламаў іх аж 12. Ашуканства прайшло паспяхова, і Уладзіслаў атрымаў вялікую кампенсацыю – 38,5 тысяч рублёў, што дазваляла яму стаць фінансава незалежным. Дзякуючы гэтай кампенсацыі пісьменнік нарэшце не павінен быў хвалявацца за грошы на жыццё і спакойна займацца тым, куды яго ўвесь час цягнула – пісьменніцтвам. Ён паспяхова скарыстаўся гэтай магчымасцю і цягам 6 гадоў ад 1902 да 1908 года нобелеўскі лаўрэат на старонках тыгодніка ілюстраванага публікаваў па частках раман «Мужыкі». Асабістае жыццё пісьменніка таксама складалася няпроста. Лёс увесь час зводзіў яго з заручанымі ці замужнімі жанчынамі. Вось і пасля згаданай аварыі Рэйманд ажаніўся з Аўрэліяй Шаблоўскай, якая дзеля яго спецыяльна развялася з мужам. Атрыманая Уладзіславам кампенсацыя дапамагла ёй аплаціць развод і адкрыла перад імі новы раздзел іх супольнай гісторыі. Уладзіслаў і Аўрэлія Шаблоўская ўзялі шлюб 15 ліпеня 1902 года. То бок, ашуканства дапамагло змучанаму беднасцю пісьменніку паправіць сваё жыццёвае становішча. Але, на жаль, згубленае праз ранейшую нястачу і недаяданне здароўя ўжо было не вярнуць. У 1924 годзе Уладзіслаў Станіслаў Рэйманд атрымлівае нобелеўскую прэмію па літаратуры. Аднымі з канкурэнтаў у той год былі Томас Ман з Нямецчыны, Максім Горкі з Расеі і Стэфан Жэромскі з Польшчы. У шведскай акадэміі перамог аўтар рамана «Мужыкі». Праз тое, што стан пісьменніка ўвесь час пагаршаўся, ён не змог атрымаць узнагароду асабіста. У лісце да свайго сябра Альфрэда Высоцкага ён пісаў: «Жахліва! Нобелеўская прэмія, грошы, сусветная слава і чалавек
які без вялікага намагання не можа нават распрануцца. Гэта іронія жыцця, здзеклівая і па-сапраўднаму шатанская. Трагічнасць сітуацыі і свой жаль аўтар яскрава апісвае ў сваім лісце да сябра журналіста Войцеха Маравецкага. Я ашаломлены гэтай нечаканасцю, і прыйшла яна ў такіх абставінах, што выглядае як горкая іронія жыцця. Бо навошта мне ўсё гэта? Я хворы, нядаўна перанёс запаленне лёгкіх, яшчэ з цяжкасцю пераходжу з пакоя ў пакой. Жыву адасоблена і на строгай дыеце. Унутрана адышоў ад свету і яго спраў. Учора невядомы і нават пагарджаны сваімі суайчыннікамі, сёння мушу прымаць позу і твар знакамітага чалавека. Ці не варта з гэтага пасмяяцца? Уладзіслаў Станіслаў Рэйманд памёр 5 снежня 1925 года, а другой 40 у сваёй кватэры па вуліцы Горнослёнскай, 16 у Варшаве. Яго пахаванне мела дзяржаўны характар і адбылося 9 снежня. Уладзіслаў Станіслаў Рэйманд быў пахаваны на алеі заслужаных асобаў на павонскіх могілках, а урну з яго сэрцам замуравалі ў касцёле Святога Крыжа ў Варшаве. Ён сядзеў так досыць доўга, несвядома аглядаючыся, раз-пораз перабіраючы пальцамі ў святле, быццам хацеў зачарпнуць жмені з гэтай зіхоткай ракі месяцовага святла, што біла яму ў вочы. Світае. Пара, прамармытаў ён нарэшце, апускаючы ногі на падлогу. Зірнуў у акно, нібы абуджаючыся ад цяжкога сну. Яму падалося, што ўжо даўно развіднела, што ён праспаў, і яго чакае нейкая пільная праца. Пара ўставаць. Пара. Паўтараў ён, жагнаючыся шмат разоў і пачынаючы малітву, шукаў вачыма адзення, цягнуўся па боты туды, дзе яны стаялі заўсёды, але не знайшоўшы іх, забываў пра ўсё і бездапаможна мацаў рукою наўкола, абрываў сваю малітву і толькі бязгучна мармытаў асобныя словы. Гімн на славу жыцця, магутны і зіхатлівы. Так Рэйманд сам вызначыў пасыл свайго шэдэўра, рамана «Мужыкі». Ён паказвае жыццё польскай вёскі на мяжы 19 і 20 стагоддзяў з незвычайнай дакладнасцю і мастацкім майстэрствам. Раман падзелены на 4 тамы, што адпавядаюць порам года: восень, зіма, вясна і, адпаведна, лета. Адначасова з гэтым рытмам пераплятаецца лінейная аповесць, якая паказвае драматычныя лёсы галоўных герояў. Дзея адбываецца ў вядомай ужо нам вёсцы Ліпцы, размешчанай у цэнтральнай Польшчы, на працягу прыкладна 2 гадоў на мяжы 19 і 20 стагоддзяў. У гэты час нарастаюць сацыяльныя і эканамічныя змены ў польскай вёсцы, узмацняюцца супярэчнасці паміж традыцыяй і сучаснасцю, а таксама ускладняюцца адносіны паміж сялянамі і панскім дваром. Можаце ўявіць сабе папулярнасць і важнасць рамана «Мужыкі» яшчэ і на падставе таго, што ён ажно тройчы атрымаў увагу ад рэжысёраў розных пакаленняў. Яшчэ ў 1922 годзе па матывах рамана быў зняты першы фільм. У 1972 годзе з'явіўся тэлесерыял «Сяляне», а годам пазней была створана кінаверсія гэтага серыяла. Нарэшце, адносна нядаўна, у 2023 годзе адбылася прэм'ера фільма «Мужыкі», выкананая ў тэхніцы жывапіснай анімацыі. Уявіце сабе, маштаб працы. Адразу былі знятыя кадры, а затым распісаныя алеем на асобных палотнах. Пасля чаго іх змантавалі ў выглядзе жывапіснага анімацыйнага фільма. Вось гэта перамога творцаў. Нібы іскра трапіла ў порах. Выбухнулі ўвадначас усе даўнія крыўды на Ягусю. Уся рэўнасць і злосць і ненавісць. Кожная стала выказваць, што трымала ў памяці. Ажно ўсчаўся неймаверны вэрхал. Крычалі адна за другую гучней і люцей. І як такую святая зямля носіць? А праз каго памёр Мацей? Толькі прыгадайце, уся вёска будзе пакутаваць дзеля гэтай заразы. І нават ксяндза хацела ўвесці ў спакусу. Господі, злітуйся.